Привітання, мої шановні. Привітаю. Усіх вітаю на своїм стрімі. Дякую, що долучаєтеся. Дякую, що приєднуєтеся до нашої суполки. Усім, хто ставить подобайки, велике дякую. Усім, хто підписується, обняв, пропадняв, покрутив на місце, поставив, як завсюди. І ми на беручий момент починаємо. Єдине, тільки я хочу відкрити свою трансляцію на своїм браузері одразу, каба все бачить, що повинно було бачно. Чомусь зникло з хоумпейджу. Нічого, не знайдемо. Гук одразу перевірили, все поставили, і починаємо таким чином. На бегучий момент я б хотів просто поздимати ікси і зорки, і потім погуляти ще на фарм. Тобто на фармі є ELC, які дозволяють ще отримати кольки тут. Зовсім немного очков, бачите. Пунктів, пробачте, 31. Тобто основна буде гетає, ну, а там поглядим. Гэта тільки для того, каб пройти бойовий пропуск, каб усе ось гэтае вось пооткрываць. Каб пачаць, мы пачнем заўсёды з, так бы мовіць, размінкі. Боже, у меня нават майстер быў на гэтым танку. Мы пачынаем з арты. Сёння у нас серада, калі што, такі так бы мовіць, медыянны дзень на тыдні. Таму ўжо калі мы скончым стрыміць на бягучы момант, гэта будзе за палову тыдня працоўнага. І мы будзем палёгеньку, патрошачкі, пакрышачкі перамяшчацца да канца. Калі гэта камусьці патрэбнае, так будзем лепей казаць. Я не люблю стаяць, калі што вось тут у гэтых мызах. Давайте паспрабуем дапамагчы на гэтай арце нашым цяжакам. Табок пад'едзем сюды, будзем кідаць вось па гэтых вось пазіцыях. Адразу у лоб, так бы мовіць. Таксама магчыма будзе вось сюды закінуць, калі там нехта з супраціўнікам падціснецца і трэба будзе яго адтуль выкурваць. Ну так і ёсць, бачце, шарф уцерта праехаў. Нічога, мы зараз табе дадзім трошки прасрацца. У яго будзе КД паменш, трапнасць горша. Ну, дзякуй, забраў. Малайчынка. О, мы нават сюды можам закидваць. Насамрэч, гэта немажліва з той пазіцыі. То тут нават яшчэ трошки лепш. Леапарда дабяруць. Ой, дабяруць. 4, 3, 2. О, глядзіш ты, хто тут едзе. Ах ты, сабака, ты паглядзі на яго. Просто зупыніўся. Ну, і такое бывае. Арта ёсць арта. Яна заўсёды нешта мае урта, як кажуць. Правда? Антартойс павінен ужо сустрэць іх быў. Ну і маю вось на ўвазе вось эту вось шоблу. Бачыце, вось тут двое мякенькіх, а тут Тартойс адзін. Адзінае ў гэтых хлопцаў прабіццё вельмі высокае. На тебе на 300. Возьми у тракториста. О,
О, навошта Тай паехаў перад. Просто аддаў усе свае хп. Флэшбэ, 13 з 12, яшчэ 11 секундаў. Што да халеры тут? О, слухайце, глядзіце, каго мы тут маем. Зарыентаваўся. Не, слухайце, трэба пасвяціць, ну нельга ж так рабіць. А ёпта, яны тут удваіх. Эх, ну трошечки посрацца так ужо, ведаеце. Як, о, прыехалі, бляха, паглядзіце, хто тут у нас. Сука, яны просто цэнтр ніяк не свяцілі. Просто ніхто нават у цэнтр не глядзеў. Ёлупы. Отдали центр и все. И стали на своих флангах. Ай, срака. До речі, на патані яшчэ нема майстра. Може ніяк атрымаецца хуценька. Так, але што супраць нас толькі 2 девяткі, гэта кобра это 30. Тут нешта трэба прыдумляць уже, ведаеце? Сустрэчны бой, лепей мне падаецца ўсё ж таки зелёнку пакінуць. Ехаць у горад. Нягледзячы на тое, што прыбыццё даволі слабое, і ўсе астатнія. Все ж таки мне падаецца, у горадзе мы зробім больш, чым на зелёнцы. Black Prince спіць. Супротивник где тут осень. Добра ляцела, але не атрымалася трапіць. На жаль, на жаль. Дзе ж ты? А, гэта цяжкі танк мяне засвяціў. Так, так. А ну паверні галаву сваю. Ну так добра стаяў, ну чого ты? Бляха-муха. Цікава, куди наш борщ едзе? По мінімапі бачыце? Ты дзе тут? Ай, все ж таки бой складаецца не вельмі добры, калі што. Мне не падабаецца гэтым. І дзе ён? Бляха, што яго прыкрываю там? Колькі тут 150 метраў, на ЛД ты не можаш трапіць. Ну што за танк? А калі трэба, каб ён трапіў у цэнтр, ён ляціць уніз. Паскудства. Дзякуй Богу. Боже, як удала. Ну, конечно. Так, 274. Ой, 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 мне не падабаецца. Ой, не падабаецца. Трэба будзе, я нават не ведаю, куды тут бегчы, таму што там ебр хоча. Ён... Блядь. 703 просто зачараваная гаўніна. Куды цябе біць? Недзе тут было жоўтенькае, чакай. Дзякуй. Дзякуй, што павярнуў сваю галаву. Тым часам, нашы хлопцы, што ў цэнтры, што на зелёнцы, перадохлі.
Што рабіць у такім выпадку? Добра было б паціснуцца вось сюды ўнізе, каб ядра гэтага свяціць. Але ў мяне агляду можа не хапіць. Гэта з аднаго боку, з іншага боку мяне трэба 703-го чакаць. О! З'явіўся. Снайперскі стрэл. Ну, гэты баіцца, не хоча выходзіць. Так, і... Добра, арта ж дабрала шотнага, гэта вельмі добра. О, глядзі. Давайте-ка зараз, акурат таки зараз уніз паедзем. Ось сюды. Я разумею, што магчыма атрымаю па галаве. Але мне падаецца, мне павінен дапамагаць той хлопец, які гуляе на баршчы. Ты сюды прыедзеш? Не, ён сюды не прыедзе, ён будзе захоўвацца тут. В такім выпадку нам трэба вяртацца і спадзявацца на тое, што нам спіну ніхто не праб'е. Так, супроць яго лепей галда, мне падаецца, што? Арта закінула. Бачылі, як закінула далікатна? Нават нічога не скажаш. Снайперскі стрэл быў яго. На. А я ва ўпоры не магу кінуць. Яму у лючок. Ну што, один стрэл на 2. Ты дапамагаць збіраешся ці не? Не збіраецца. Ён не збіраецца, ён будзе стаяць да апошняга, мне падаецца. Стаяць. Я засмучваюся ад таго, што мяне тут арта кантралюе гэтая. Та ідзі ты ў сраку, ну куды ты ляціш, ну... О боже. Я вось гэты танк за гэта і ненавіджу. Куди ти його тягнеш? Що ти робиш? Ти головно мені ще бика виносить. Розкаток. Собака. Так. Треба перенабивати зараз бабехою. І шукати арту. Бо у їх зосталася тільки одна ТТ. Ой, це СТ. Одна ПТ і арта та, яка мене біла. І я павінен буду... Не, магчыма, яна там стаіць за ўзгоркам, і таму яе не заўважыць, трэба сюды прыязджаць. Да, хлопцы яе засвеціць. О, глядзі ты. Стаіць, сумую. У броню не трапіў, а таму не трапіў. Ой, боже, гульня. У арту, куды я мог трапіць, што не прабіць? Сабакі. Гэта калі што так працуе аўтапрыцэл, калі проста бярэш у аўтапрыцэл, чамусьці шанец таго, што ты праб'еш, нанесеш пашкоджанне, яны значна зніжаюцца. Дзе ты там ездзіш?
Оу, нават так. Нешта з альянса было выканана. Няхай будзе. Дарэчы, нешта я пратупіў, трэба было ж рэзервы падрабіць. Ну нічога. Зараз гэта і зробім. Так. Куды ж тут падзецца? Мне падаецца лепей вось сюды стаць, на ўзгорку. Вось тут. Вось тут стаць, і тады можна будзе кідаць як ПЛТ, так і па цяжыках, якія ў нас будуць там недзе выходзіць. Я все забываюся зменшыць колькасць фугасаў з гэтым меншым сплэшам. Бо трапнасць стрэлу ў гэтай арты яна, ну, такая ні да чаго. І таму гэтыя фугасы, ну, тыпу галдовых называюць, але не, зараз за галду яны не купляюцца. Ну, карацей, яны проста не патрэбныя. Так, каб зводзіцца добра і стаяць больш-менш роўна. Сюды становімся. Так, ну што? Ой. Гэтае гаўно ўжо тут. Давай яшчэ раз. Яшчэ. Оу, хорош. Хорош. Добры ЛТ у нас, калі што. Нармалёва так перахапіла. Ну едзь уперад, ну. Навошта ён спыніўся ў поле? Яму што, каток знялі, ці што гэта? Кобра. Кобра мінус адразу. Цікава, мантикору нехто засвеціць ці не? От 13.105 нешта тут робіць такое? Мне падаецца, ён тут будзе. Дзе ж ты будзеш? Давай, манта, вылазь. Стой, не шевеліся. Бо я зводжуся. Тут собака. Так, добре, нема сенсу сюди кидаць, трэба вось сюди зводіцца ўжо. Там один танк супраць яго леапард. Яны павінны яго лёгка дабіраць. Але леапард знайшоў сабе пазіцыю самую горшую, якую толькі мог знайсці там у гэтым куце. СТБ. Што за манеўры? Чакай, хлопча, чакай, 5 секунд. 3, 2. Трымай. Не прыняў. Таму што не так паляцела. Тым часам лік усё яшчэ не такі ўжо пераважны у наш бок, я маю на ўвазе. Чатыры. Леапард дапусціў, каб збілі нашага ябра. Курва, які ты дураня. Ой, ну а можна трошки ў іншы бок, каб паляцела, а? Я аб гэтым ужо і казаў. Трапнасць тут ні да чаго. Проста халерная. Таму карыстацца вось гэтымі галдовымі фугасамі не мае ніякага сэнсу. Ну, як на мой погляд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
І хлоп. Ну, гэта было сплэшем, калі што. Там 12 хп толькі знес яму. Так, СТ-1 ўжо пасікаў трохі пад сабе. А тым часам 5-5 лік. Давайте мы гэтага хлопца. Боже, Леопард, які ты дурань. Просто нема словаў, ну. Далеко, попереджение ее уже не выберут правильно. Оп. Перелет. Кто б сомневался. Глядишь, ты объект 104, 704. Якую тактику галактику придумал, а? Айчина. Подъехал до СТ-1, как допомагать. Яга. Добрый ранок. Ну что, светла больше не будем, мне подается, так? Ни стерва, ни Ганкевича, ніхто уже не будет святло гэта подрубать. А прожито наше сыкотно. Ганкевича. Цаною свайго жыцця дала інфармацыю по гэтаму танку. Канешне, я ў хату трапіў, як інакш. Прывітанне ўсім, хто далучаецца. Бачыце, што глядзіце? Толькі што ў чат не пішаце. Але я вельмі рады, таму што вы за мною сёння. Так, 704 объявился. Гляди, кто тут у нас. Я нават спрацаваў як ЛТ, бачыце? Бум, Ганкевич уже мае мне. Таржета у нас, конечно, добра гуляе, паглядзіце толькі на гэта. Стаў недзе там у пазіцыі, ўсё на гэта. І ва ўсе свае вочы глядзіць па розных баках. Ой, і сэнс, што ты кінуў зараз сваю пазіцыю. Станеш тут, у гэтай ахмазы? Так і ёсць. Людзі, а чаму іх цягне сюды? Слухайце. Мяне гэта заўсёды здзіўляла. Вось калі справы ідуць кепска, яны заўсёды становяцца менавіта вось у гэтых мазах. Яны не бачаць нікога, хто да іх набліжаецца, нікога. Увогуле. Так, грыль, ён не свеціць тут. Мяне магчыма высвеціць. О боже, што это такое з камеры? Стой на месцы, зводжуся. Не трапіў. Максимум толькі сплэшем нешта там нарабіў яму. О, бачыце? Заўважыў. Галоўнае гэта зрабіць учасна. Каб можна было звесціся, тут ведаеце ўсім, прыкрыць яго. Ён жа яго засвяціў на самых подступах да сабе. Три, два, один. Боже ж мой, боже, тут сколькі? 200 метров до яго было, бо... Не. Ну як так? Што трэба рабіць зараз? Трэба ўпасці у яміну, якая там маецца сярод дамоў.
І спадзявацца на тое, што будзе трапляць, бо 52 шкоды гэта ні аб чым. Колькі стрэлаў было зроблена? 8, 6. І толькі 2 гэтыя стрэлы нанеслі нейкую шкоду. Так. Яміну занялі. Здалося толькі паквохтаць трошки. Так, ФВ. І што ФВ? Ой, як цяжка такіх баіх, а? Як жа гэта марудна, як жа гэта не весела, мягка кажучы. Хлопцы, няўжо святло так цяжка зрабіць? Ну, раз не атрымоўваецца, напэўна, цяжка. Давай. А ідзі тут сраку. В нейкую хаціну трапіў. Бум! 22 секунды. Не, ну, конечно, до меня доедет. В любом выпадку. И не успею перенабиться. Ну, мне так здаецца. Тем больше, что Данкевича уже тут. Где ты там? Да, лепей мапой тут не придумлять. Бляхты. Как тебе просто с центра в ЛТ просвечивало насквозь. Поспею я уволю у сейф заехать. Так, елка, не поедзе на гору, добра. Сенлак заняў гару. І ў гэтым сэнсе павінна ўсё спрацаваць так, як належыць. Так. Тут насамрэч Пурасік мне больш за ўсё падабаецца. І...
Колькі іх тут, паглядзіце, 5. 5 танкаў стаіць, нешта сабе. Давай, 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 давай. 9, 8. Ох, по троих. Одним стрелом просто-напросто переузушив одразу вынік минулого бою. Просто одним стрелом. Привітання, ВРВ. Да ну, який там добрий бой. Трафить ціні? Не трафить. Як твої справи? Так, 8, 7. Праця йде. Досвід покапає. 1. На. О, нарешті трапив. Кришив офіс. Одразу на стрим зайшов. Зробив перший раунд метал. Добре, добре. Що, доберемо його чи ні? А, ще 16 секунд. Зараз гадзіни і зачилив. Так, так, так. О, повинно, коли що, сплешем його добрати. І... да. Воно було повинно, але кое-кому на гэта накакать. Так. Пойду на ланч. Так, зараз 11 година. Ти казав, що у 12 недзе, так. Так, 10, 9. О, не пробили фазу. 4, 3, 2. А, от так не треба. Раз годину. А, ну так, зрозуміло. В таким випадку. А що, так само сьогодні, як і остатнє, не снідав? Вирішив все ж таки долучитися до корпоративної культури ніякої. Ой, тут уже перешкоджає гра. Треба сюди перенести собі. Так, гору віддали. Супер. Цудовний план, Волтер. Бляха, гору віддали. Надійний, як швейцарські годинники. Так, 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 так. Вафентрагер. Чекай, где тут елка была? Елка, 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 где она? О, гляди. А кто это тут у нас? Собака, бляха, ну. Нават коллега заприкметила, что ем те же самые йогурты. Ты мимикрируешь под коллектив. Семь, 5, 4, 3. Ну, зараз я, конечно ж, у камень потраплю, мне подається. Олег опилок отдобрать.
Частка команды, частка кораблю. Ну, так. Хто гэта у нас такі маленечкі тут, а? Три, два, один. Ага. Ён сюды недзе пераязджае. Не збіў, а значыцца не трапіў. Так. Концепт. Я сюди прокидываю, ось сюди. Отъехал. Воу, не губляйте хп, хлопцы. На жаль, у яго была аптека. Ну все, маленечкі застаўся один. Дякую Богу, перемаглі. Гэта калі што быў уже трэці бой на арце. Нешта я задолбаўся на ім гуляць. Пакуль не забыўся, трэба зменшыць колькасць вось гэтых. Павялічыць гэтыя фугасы. Так, наступное. Ош. Дык хто ж бачыў ужо, чтобы перамога была нам. Што за пытанне? Ты неяк яго даволі часта задаеш. Ці я перамагаю, ці не. Яно нешта азначае такое, ці што? Гэта ж мем адкуль? Я не ведаю. Не, першы раз такі чую. Калі не забудуся, то закіну, добра. Типу баця заходзіць да сына, у яго разбіраюць ад головы да сракі у мама РПГ. А, ён типу ні ў чым не разбіраючыся, типу пытаецца, што ён перамагае ці не. Так, ну нас тут приехало до холеры, один и только кто будет светить.
світло. Гасі світло. По плечі снігу намяло. Ну, давай. Тяжкий танк навіть сюди приперся. Что это деется в рандоме? Прожето отдал весь барабан. Ухмызы и что? Няўжо нашы сярэднія танкі не жадаюць дапамагчы цяжаку? Цэнтурыён, магчыма, паедзе. Так, за мною гора, нічога. Павінна было заляцець, калі што. Мне падаецца, трэба ціснуць. Ціснуць. Так, заляцела. Але я спадзяюся, што гэта мой заляцеў. Снарад. То мы вып'ем за тую дату. Ой-ой-ой. Ой-ой. Калі мама дала тату. Ты ўсё не супакойся. Так, тым часам там цяжкія танкі даволі моцна праціснулі. Нашых. О, вось гэта было кепска. Гэта бяжыць адсюль, так? Не бяжыць, не бяжыць. Ты паглядзі на гэтае гаўно. Ну ж гэта трышак нейкі. Давай, давай, давай. Ляцяно ўніз паляцела, сука. Ну што, ПТшкі, якія там ззаду стаяць? Няўжо спрацавалі? Але стандарт даволі хутка змыўся адсюль. Так, перанабіваемся і трэба ехаць неяк сейвіць нашу базу, не? Колькі іх там? 3 нашыя танкі, сярод іх арта, так бы мовіць, 2 танкі ўжо засталося. Давайте паспрабуем з цэнтру перахапіць кого-нікага. О, глядзіш ты. Кого заўважыў? Так, яшчэ 3 набоі.
Ты глядзі, які ён... Мэта накіравана, так? Такі ляцеў, нягледзячы ні на што. Я ўжо барабан не перанаб'ю, але... Ора, там збілі. Забілі нават. Ой, добра як. Магчыма, ён мяне будзе чакаць. Разабраліся. 5 фрагаў. 5 фрагаў. Адзінае толькі... 1500 шкоды. Усіх шотных падабіраў. Ну што, Вікерса паспрабуем. Апошнім часам, калі гэта было, чакай, у панядзелак ці ў нядзелю я гуляў на Вікерсе. Ой, сесія была кепская. Эй, 35 секунд, ну что себе. Так, мы ў абароне. Мы ў абароне, і як мы тут будзем гуляць, бляха, на гэтым. Вай. Чакай, што тут можна... Мне падаецца, трэба з цэнтру згуляць, то бок спачатку мы паедзем на левы фланг. Вось сюды, потым праціснем хмызы, і потым будзем... Адзін у мяне няма маскіроўкі. Маскіроўка гаўно. А гэта азначае, што нам будзе кепска па гэтых хмызах гуляць. Спрабаваць варта. Што заўважым, не заўважылі нікога, так. І тут таксама нікога няма. Што за нах? Ага. Вунь СТБ. О, глядзі. А я тут з долу нікога не бачу. Так, ну я спадзяюся, што я ўбачу каго-небудзь. Вось, напрыклад, ВЗХ. У іх даволі шмат танкаў на балкон заехаў, бачыце? Лічы палова каманды. Настойлівая ВЗХ. Першы раз выйшаў з-пад гэтага каменя, атрымаў па храпе. І другі раз такі не зразумеў ад першага разу. Трэба было другі раз ехаць. Штосьці мне падаецца, што яны кінулі балкон. Бо толькі ВЗХ і засвечваецца, больш ніхто. Штосьці у мяне такого ражання. У нас там каля што Т-110-3. А, Леопард пад'ехаў, уже даехаў.
Заўважыць кого-небудзь. Так, чат. Ой, не. Шмат хто яшчэ ёсць у іх тут. Яны просто не стралялі, яны просто стаялі. Так, ну мы паспрабуем в такім выпадку нашим хлопцам дапамагчы. Так, добра, наши, калі што, гару ўзялі. Зараз яны прыедуць па нулявой. І будуть пхаць патроху. Нешта я не глядзеў ягоны бок. Ого! Рикошет. Все, супротивники скончилися. 15-4, а маєш тут турбобой. Трошечки не хапіло. Наступний УДС. Гэта апошні, з кого треба зняти у нас ікса. Потім уже перейдемо до фарму. Пригадаю, у нас там на Єлці залишилося 31 очко, якое треба отримати, каб закрити бойовий пропуск на Йой. Что, он заважит кого-нибудь? Не. Ваши ставки. Не, я не заважу. Ну, нехто там був хитрейший. Тут нема нікого. Нешта наши хлопцы город кинули, только у троих мы тут едем. Так не будет добра. Нічого не атрымаецца з гэтага. Што, бля? У сэнсе, я ж не свяціўся.
Што гэта за стрэл ад чаю такі быў? Падаецца, трапіў. Давайте яшчэ раз. Не ведаю, што я сумнеюся. Не, пролетаю ўсё ж таки. Так. 13-105. Не вельмі разумная істота нейкая. Бо не хоча ехаць свяціць. О, боже, прывітанне табе. Што ў нас тут адбываецца? Як заўсёды, танкі. 3 разы на тыдзень. Ведаеш, як добры лек. Прымаеш? Вітаю тебе, шановна, вітаю. Ну, где ты тут? Ой, ну что это такое? Давай, залети. Залетела не у меня. Ух ты. Та ёб твою мать, што гэта за будыніны такія, ўсё перашкаджаюць тут. Ой, бац. Упс. Халява залетела. Ай, до побачення, кажется. О боже, он меня не пробил. Меньше зато я пробил. Дабстеп прямо. Так. Весело нават не перадаць табе, як весело. Я там бачу, ты недзе пісаў, што Дэдпула не будуць перакладаць. Праўда, ці я нешта не так зразумеў? Дакладней казаць Дэдпула і Расамаху на мову. Типу, засяродзіцеся толькі на субцітрах. Уже перакладзены агучваем. Ну добра. Бачиш, я яшчэ не ўсё правільна не разумею. Вось так мовіць. Колькі у вас сыходзіць звычайна часу на агучку? Сам працэс хуткі, але астатняе зажырае больш часу. Ты маеш усе астатніх, гэта зведзенне, пераправеркі рэдакцыі, ўсё астатняе звязанае з гукам у асноўным, так?
А нікого нема? А не, ось едзе. Пау. Переклад на размеркаванне сабаў па ролях, перакавучкі, праўкі ад дабіраў. О, паглядзіце на гэта ниндзю. Цікава, ён разумее, што ён у засвеце. Хлопцы, глядзіце, хто едзе, ну. Ось собака. На табе. Постой троху. Постой, так. Так, добрали. Гэтага добрали. Давайте, давайте. Так, так, так. У нас тут мало танкаў, асабліва калі бізон стаіць. Бля, не поедзе. Бізон стаіць у хмызах. Хто там яшчэ змра побач? Кобра, боут, ёлы-палы, ну вы штурмовыя. Так, увогуле, калі фільм 2 гадзіны, то на яго заходзіць утрая больш часу працы. Но гэта яшчэ мала. Гэта яшчэ мала насамрэч. Глядзі, я нават па сваім такім маленечкім досведзе разлічваю, у якім выпадку. Па маім кейсе, карацей, не выпадку, па кейсе. У мяне ж першыя ролікі на Цушыма, яны выходзілі з субтітрамі. І каб іх стварыць, напісаць, вот, і размеркаваць па відэа, у мяне сыходзіла прыкладна ў 4 разы больш часу. То бок, першае відэа было колькі? 2 гадзіны, няхай, а ў мяне пайшло 11 гадзінаў. Гэта у 5,5 разоў больш. Ну, вось такая справа. То бок, калі у вас 3 разы больш, то вы яшчэ хутка справляецеся. Да ёб твою мать, што гэта такое? Канешне, ён трапіць. А як іначай? Я не траплю, а ён трапіць. Гэта так і працуе. Ну так, гэта без перакладу. Вось. Карацей, у вас нармалёва атрымліваецца, хуценька. То бок, калі разважаць, то на наступным тыдні я ўжо пагляджу гэты фільм. А магчыма, нават на гэтыя выходныя, правда? Оу. Зараджаем голду, поехали на фланг, будем пушить. Эвік со мною, Прожетта, 283. Нормальово, зараз задомінуємо там.
Усіх переможемо. О! Центуріон Ах. Давай, давай, давай. Что такое, не трапил? Ну бывает, но... Ой, не пошанцевало тебе ФОШБ. І знову не пошанцевало, йоли-пали. Я уявляю, який він зараз злий. Один только с 6, ёб твою мать. Ой. А что так много тут? Бачите, хто у нас тут? Чому не б'єте? От собака. Так, мне подається, я вже натанкувався. Добре, мінус другі. Активненько. Так, один только я голову в этого хлопца не пробиваю, тому... Вот так вот, добре. Вітанки, Анюта, тобі вітанки. Не пробита. Тільки гусельку зняв. Ой, ось эту помилку я зробив. Ось эту помилку я зробив. Дякую Богу, ми його перемогли. А, допоможите! Артур, ёсть, добрали. А у меня перенабивание худшее за твое. Ха-ха, ведаешь гэтаму, айчына. Бом-бом. Ну что, отстрелялся. Супер. Не проб'ємо. Ну, гэта знову аўтапрыцэл. Тут нема што з ім рабіць. Гэта аўтапрыцэл. Я, дзякуй Богу, яшчэ не пацярпеў ад арты, бо лічу, што мяне зараз арта дабірае. Ну... Ай, добре було б, каб повернулися наші хлопці. Тут уже шахвицюк прилетів. О.
гэта нумар. Ха-ха! Ён трапіў. Прамое траплянне. Так, крыўдна. Як ёсць. Так. Зараз спусцімся ўніз, паспрабуем перахапіць іх ЛТ, а іх 2 LC. Ну, галоўнае, карацей, зараз LC варожае знішчыць, а ўжо потым падымацца ды высвечваць ПТХ. А тым часам яны сюды не паехалі. І гэта няблага. Гэта няблага, бо мы вось такім чынам проста снялі з Карпат. Так. Мне такое больш падабаецца, гэта добра. Зараз мы тут хуценька праз хмызы праедзем. О! Ох, як добра атрымалася. Ён не паспеў. Так, 1050, а бок мне 2 барабану яго трэба аддаць. Воу. Это что такое? Ну, нормалёво. О, глядите. Кто там унизе у нас едет? Номад з'ехаў, добра. Гэта добра, што Номад кінуў сваю пазіцыю. А тым часам яны ўжо пазбавіліся ўсіх ЛТ. Ну, ці мы іх пазбавілі. Правда, все ж таки мы тут нешта рабілі. Так. Ой, глядзіце. Ко-ко. Так. Неяк тут
Яго бачу, не бачу. Не падабаецца мне, што кілана знікла. А вось яна. Здагадаецца, адкуль яе свечу ці не? На мой погляд, не. Ну, спрабаваць было варта, правда? А ён сюды глядзіць. А ён сюды глядзіць. Так. Ну, там магчыма. Прыедзе зараз па версе. Міма. Добра. Хаця б раз. Тым часам у нас базу. Базу людзі будуць ужо забіраць. Пантэра яшчэ пад пагрозай, наша другая. Няма чаго рабіць з гэтымі хлопцамі. Не паб'ехаць іх, слухайце. Павярнуцца на базу. Бо наверх мне не дасць і кілана заехаць, каб я номада закантрыў, так? Куды ж ты стой? Вось, так бы я праехаў. Праехаў на гару, засвяціў бы номада, бурасіка. Вось, і тым самым мы іх базу зачысцілі. А тут трэба будзе зараз неяк цяжкіх танкаў кантрыць. Першы ўжо едзем. На жаль, толькі мне будзе вельмі цяжка ім шкоду наносіць. Так. Не, у Пантэры, канешне, у нашай пазіцыі агонна. Нешта ён сабе зацягнуў кудысьці. Навошта, незразумела. Так, Скорпион. На этих мазах. Ой, як медленно все ж таки ты едешь, велка. Треба барабан халды зараджать. Так, Скорпион наближается, ці яны. Падаецца, трэба урывацца, забіраць цяжака. Сабака, ён пазірае сюды, ён бачыць, так? О! Бураск. Курва. Ой, сюрприз не удастся. Худшей. Твою мать, блядь, Скорпион, сука. Ой, Скорпион назад поехал. Чому ён такі тупы? Паглядзіце. Ці гэта я не заўважу, што яго збілі. Ой. Карацей, план не ўдаўся. Так, я не хочу, калі што, гуляць на Яге 8-8. Давайте мы будем працягваць фаша.
І заодно на елцы продолжим, протягнем. Протягнем на ёй збираць трошки срэбра і досвіду, каб баявы пропуск там зрабіць. Бо засталося колькі? Магчыма, ўжо не 31, ўжо значна менш ачкоў павінна быць. Пяу-пяу-пяу. Так, кобра и бурасик у нас, конечно, да. Гэтыя два гульцы, яны, конечно, яны перавернуць усю гульню і зробяць тое, што да іх ніхто не рабіў. Ну што, Іс, давай, засвяці, калі ласачка, іх тут. Лансон уваліўся неведама чаго. Ага, угу. Ой, яшчэ не залятаем. Ніводнага разу. Я спадзяюся, ён разумее, што я перанабіваюся, не? Стой. Ой, нарэшце, першае прабіццё. Та ідзі тут, сраку, блядь. Пакуль што адзінае прабіццё. Два барабаны, бляха, одно прабіццё. Супер. Мне падаецца, гульня нешта хоча мне сказаць. Ведаеце, как такое адбываецца.
Тікай, батчат, тікай. Тут так само небяспечна, бо шарфуцёр толькі застаўся на гэтым фланзе. Я толькі спадзяюся на тое, што яго заўважыць там нехта з Т-26Е4 ці нехта яшчэ. Так. Ось неяк тут трэба спрабаваць іса трэцяга перакінуць. Боже, там неразброены дом. Ну ляці ты куды трэба, ну што гэта такое, блядь. Это немагчыма, ну. Ой, боже мой, боже. Чакай. Яшчэ 9 секундаў. Добро. Компенсация подкатила. 3 з 3. Так. Все. Все. Поехали, номады доберем. О, я недзе тут. А номад-то оказывается тут. Где ты, мой маленечки, а? Где ты, мой солоденький? Ці гэта быў не номад, гэта быў шарфуцёр, магчыма. Ну, я нават не даеду, хіба што до номаду. Так і ёсць. Ну, няблага. Амаль што не аддалі фланг, а потым прынялі. Но наляцела зараз проста жудасна. Прывітанне, шаноўна, ўсіх, хто далучаецца. Як заўсёды, падпіскі, падабайкі ухваляюцца. Ой, бля. Чаму на Елцы так шанцуе з гэтымі мапамі? Гэта хіба што за сёння 4-ты бой на Елцы і 3-я маленечкая мапа. Як так? Ну, спадзяюся, ніхто мяне не перахопіць, паехалі.
туди. Епіс не зелень поехал. Ось гэта нумар. Ты хочешь стать у хмызы, правда? Сапраўды. На епісе у хмызы поехал, хлопча. Ну, давайте. Опс. Ось так мы стали. Угу. На тебе одразу по храпе твоей. А неблаго отрабливается, слухайте. Уже троих мы зауважили. Добре, добрали. Так, коли помиляюся, тут була СТРВ, так? СТРВ. На жаль, ён з'ехаў. СТРВ, калі будзе заязджаць у гэтыя хмызы, я яе, магчыма, не заўважу, бо яе маскіроўка даволі высокая. Оу, ну, подставляецца, ну. Не, з'ехаў. Собака, трапілі. Добрали, боже ж мой, боже. Ай, бусечки, му-му-му. Якія ў мяне паплечнікі сёння у гэтым баі. О. Так. Тут у нас быў Т-103. Вось ты. Няблага б, каб яго блайндамі дабіралі, бо гэта відавочна, што ён будзе выстаўляцца, каб мяне забраць. А тым часам мы... О, гэта што такое? Я такой тактыкі не ведаў ніколі. Каб выходзіць з левага боку і... Покажешься, не? До конвоя хіба што не дайшло адразу. Давай. О, як залетело добре. Так, давайте 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, повинны были отсветиться. Угу, так и есть. Хлопцы, подтискайтесь со мною. Якая допомога тобі потрібна? Ой, бачиш? 730. Ух, як якосно. Потлумачили елцы, что не треба так робить. Не гляди на меня. Яны ведаеце, як у гэтым. У зоопарку зараз такія. Все стали глядзяць на мяне. Што гэта за малпа такая там? О, у нас проблемы. Хьюстон, у нас проблемы. 5. Добре. Не. ELC, бляха, імба гэтай гульні. Так, мне падаецца, Епісь паехаў чамусьці на Скарпіёна. Так.
Ён яго дабраў, гэта добра. А ці 103-го нехта дабярэ? Давайте мы так паспрабуем адгуляць ад Епіся. Магчыма, яшчэ барабан нейкі аддадзім, але тут, напэўна, я ўжо... Не, Епіся ўжо всё. Епіся лічы, што няма. Ой, блядь, вось гэты разгон. Так. Так. Гэта, калі што, пашанцавала, гэта таксама. Я супраць 4. Из іх, да... 4600 хп. Для разумення, у маім барабане 600. То бок мне спатрэбіцца колькі раз перанабіць барабан. Ладно, добирайте. Не трапил, да что такое, ну. Давай. Все, давай, добирай. Ой. Ну что ты... 103 некий дзіўны. Ой. А было няблага, слухайце, 2,5 3000 яшчэ можна было б барабан раздаваць, калі б хто-небудзь застаўся з нашых. І было б 3 па 3. Ну нічога, такія баі бываюць. Асабліва, ну, такіх паплечнікаў, як зараз былі, іх, конечно, шмат. Мне не так давно пришло письмо от Wargaming, дзе статыстыку давалі. І у гэтым лісце ад іх я уходзіў, па іх думцы, у 9% гульцоў на еўрасервера. Ну, тыпу, 91+. Нейкае дзівацтва. І пры ўсім гэта у мяне статыстыка. Можете паглядзець, я... Калі не забудуся, пасля покажу, што мне там 52% усяго перамогу. Я разумею, што аккаунт у мяне з 13-го году. Вось, і першая там статыстыка была на 48 ці 49, калі я там пракашваў першую галіну. І проста яна зараз выпраўлена, але ўсё роўна. Сярэдні гулец World of Tanks, канешне, гэта яшчэ пачвара. Ну что, перахопіць тут мяне ці не? Оу, да. Ужо чакаюць. Вітаначкі. Ужо ў дваіх чакаюць. Давайте на фашы. Трошки возьмем досвіду, каб было бліжэй да фаша Б. Так, десятки. Мне, ведаеце, падабаецца больш гуляць з цяжкімі танкамі, ось у такіх мог, які ў мяне маюцца, то бок калі барабана, 4 набоі, 1600 аддаў, ды недзе там схаваўся. Але зараз можна, ведаеце, як у цэнтр выставіцца, першы барабан аддаць, калі мне не надаюць. У адказ па пысе май наглай. Давайте паспрабуем цэнтр, калі што, потым поедзем у левы бок да цяжаку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я зараз лічу, што згублю хп. Ну, блядь, ну патан, ну курва ты.
Тебе черти драли, бляха. Тайминги зубил, центр уже нема кого там сустракать. Ну вот, ЦСК уже на месте. Угу. А их Паттон уже чекає. Собака. Та йди ти в сраку, сам речь. Яшчэ арта сюда зведзеная. Поехали. Як і планував у таким випадку, няма чого робити. Ты поглядзі на гэта ёлка, што ён тут робіць, а? Пошанцевало, что не пробил. Трапил в гуслю. А у нас 4 танки супротивников тут. Так. Так. Ну-ка. Суперконь сюди приїхав і це добре, коли що. Я б так само робив на суперконі, я не ведаю, чому наш поїхав у центр. Як ёсть. Зараз наші повинні його підтиснути. Ага. Пес. Клепі перенаб'ю барабан. Каб ввести і роздати титул у об'єкта 263 ці у коня. Тим часом наш фланг на болоті, який, конечно ж, прорвали. Центр ми не тримаємо. І на гэтым фланзе у нас больш-менш усё цяжка. Што гэта азначае? Правильно. Мы зливаемся. Так, поехали. Я с барабана повинен добирать хотя бы одного из их. Треба только там. Сконцентроваться на кимсь. Шестры покинули. Давай 430 разом за мною. Яны кинули його. Я маю на увазі концепт АБ, ми повинні його добирати. Ну давай, блять, рельєф. Курвіска. Так, гэта сюди поїдуть. Ми будемо трохи хитрейші. Ми поїдемо сюди. На свой фланг все ж таки брониться. Чотири 7 тим часом, по 15 тисяч супроти 7 тисяч. Не благо. Насамрэч не. Ну что? Ніяк так. Елочка родненькая, давай с тобой. Привітання усім, хто долучається. Бачу 5 глядачів мається. Ставте подобаєчки, підписуйтесь, хто не підписаний. Підтримайте білоруською, так би мовити. Конечно, калі вы цікавіцеся танками. Ці нейкімі іншымі гульнямі на маім канале, тады да. Тады подписывайтесь, а калі не, то не. Так, даем першасны засвет, потом ляцім на базу. Туди поляців Хсор.
Так, у іх нармалёва паляцела туды танкаў. Бачыце, колькі тут засталося мала? Гэта азначае толькі адное. Такі раз'езд я даўно не бачыў, каб большасць каманды засталася на рэспе. Гэта я, паглядзіце. Раз, два, тры, 4, 5, 6 танкаў. Нішто сабе. Ось гэта нумар. Яны проста заехалі сюды на рэсп, і ўсё? Вы гуляць не збіраецесь, хлопцы? Ну ты потом, я не ведаю, ось сюды, на гэты фланг пад'ехаць там. Ну, такое адчуванне нібы не. Так, ну, гэта кепска, фактычна. Фактычна гэта кепска. Яны не кантралююць ні цэнтр. Скалы зразумела, што яны аддаюць. Т-92 добры агляд. Мне не падабаецца толькі, што я не бачу ні Хсора, ні елку, якая павінна быць наверху, наверсе. Ага, Хсора заўважыў, добра. Давайте... Сенлак падох. Давайте паспрабуем Хсора дабраць. І трошки напужаць елку. Я спадзяюся, ТНАш мяне не павінен там збіваць, бо ён стаіць за пагоркам. І я яму не буду бачны адсюль. Так? Ці не? Так, адзін ёсць. Тым часам ТНАш усё ж таки мяне бачыць. Скидаем барабан. Так, куды елка, цікава, у іх падзелася? Т-92 кантралюе пустэлю. Ось тут. Из 2-2 ён на базу едзе, мне падаецца. Правда, захопліваць? Нягледзячы на тое, што прыкрыцця не мам. Паглядзіце на гэтых ёлапаў. Яны там і тусуюцца. Колькі іх? 4 засталося? Про чарты. О, Т-92 зрабіў вялікую памылку. Ці дабірае лора яго, ці не? Не, не дабірае. Ой, занадта рэзка, прабач. Няма праблем. Заўсёды рады. Звяртайся, калі што. Так, вось яна елка. Яна для мяне двушотная. Так, ён па версе ездзіць, правда? Правда, ён па версе ездзіць. Зараз пайшоў уніз. Ага-ха-ха-ха-ха. Вось гэтак да дылема. Нармалёва, так я бы засвяціў гэтых двоих, правда? Я лічу, што яны мяне ў адказ засвецяць. Так, елка. Дзе елка? Я маю на увазе варожую елку. Не-не-не, хлопцы, так нельга. Яшчэ, давайте, яшчэ. Каб ён павярнуўся, я б яму барабан аддаў, і бо засталося 800 і 200. 200-300. А так я яго у твар не прабіваю. Так, правильно бачу? Так, гэта я яго бачу. Тым часам лік 4-4 у нас нават перавага ёсць 800, так, хп. Ось гэта дзіўна. О! Ось тут я табе бачу. Ці Вафентрагер ён зарыентуецца, ці не? Не. Падаецца, што не.
Ён пад сеткай. Разумееце, ён пад сеткаю. О, міма. 103 там нешта спрабуе зрабіць. Атрымліваецца, вафля не трапляе. Тым часам вафля не трапляе. О! Супер. Малайчына. А мы поедем зараз добирать вось гэтага. Ой, нават не трэба, боже ж мой. Як добра атрымалася. Я заартою. Праз цэнтр. Я упэўнены, што яны кінулі ўсё. Маю на увазе... Ага, не кінулі. Вяртаецца. Т-103 вяртаўся. Так, у такім выпадку, мне трэба дабраць 103-га. Ох, які ён малайчына. Ой, які ён малайчына. Гармата не падымаецца. Я спадзяюся, гэта я іх свячу. Ну, напэўна я свячу. Боже ж мой, як гэта? 3 набоі трэба было страціць на тое, каб арту дабраць. Што? Што, Цэнтура? Ты наступны, ведаеш гэта, не? Твою мать. Тое, што я рыпнуўся, я засвяціўся. Так, 1, 2, 3, ўсё, перанабіўся. Муц. Бачце, Муц тут пад'ехаў. А вось і ты. Добра, перанабіць барабан. Слухайце, не глядзячы на тое, што так добра адгуляў, на мой погляд. Ой-ой-ой. А ў мяне-то насамрэч 2100 ўсяго на свету. Вось гэта дзіўна. Як ёсць. Зато першая ступень ажно. Колькі у нас засталося пунктаў? 11. О, то ўжо хутка мы атрымаем свой плюс 25. Усе 8. Там Лінкс, я спадзяюся, Лінкс паедзе ўсё ж такі у лінію гэтую G. А я тым часам лейф пад'еду у Хмузыстан, каб сярэдніх танкаў перасвечваць.
Так. Ой, я забыўся, хіба што ў гэтыя трэба ставаць. Ці добра я памятаю ўжо, бляхай. Вы калі што прабачце, я проста забываюся, бо на ЛТ не гуляю даволі даўно, як неяк застраў уже больш 3 месяцы, чы як на СТ да аб'екта 260-го. І не атрымоўвалася. Вы паглядзіце на гэты раз'езд, тут няма нікога. Тут нікога няма. І нам тут няма што рабіць у такім выпадку. Нам трэба адсюль валіць. Лінкс у нас... Добра, што жывы, як кажуць. Ага. Тым часам нас засвяцілі. Это азначае, што іх нехта вось тут будзе. Зараз Лінкса дабяруць. Лінкса дабяруць, гэта факт. Так, адзінае толькі ці... Я ўжо адсвяціўся, паколькі мяне маскіроўка даволі высокая, ці не. Ну, трэба паспрабаваць. Так. Нашы знімуць яго. Мне падаецца, што не. Бо толькі адзін нехта кідае AMX. Добра, трапілі. Іх засталося яшчэ адна ЛТ, і гэта LC-Иван. І ён павінен быў быць тут. Каб яго закантрыць, мне трэба дзе стаць? Так. Трэба неяк, ведаеце, стаць каля базы. У іх яшчэ ЦС-ка не свяцілася і гэтак далей, і яна будзе вось адсюль ехаць, мне падаецца. Ну, я спадзяюся. О, глядзіш ты. Прачытана. Гэта мелкая дробязь была прачытана. Не, уварвацца ў яе гэта кепская памылка. Яна зараз у мяне чамусьці ўзнікла. Памылка, думка. Ну, адзінае толькі яна паднялася даволі высока. То бок яна ўпэўнена, што нехта будзе сейвіць адсюль. Ці з лініі. Ну, з узгорка гэтага. Правда? Правда. Так, мы аб'едзем наўкола. Але што, каб засправіцца з ЦС-кай? А мы пад'едзем вось туды да ELC. Ой, што ёй дазваляюць рабіць, паглядзіце толькі. Яна тупо увалілася на скарпіёна. І з'ехала, не згубіўшы ні ХП. Каманда Мары. Ну ты ўжо зусім абнаглеў, ведаеш? Добра, адзін трапіў, ужо добра. Супер. Ну, атрымліваецца што? Атрымліваецца тое, што мы перагулялі 2 ЛТ, правда? І можна спрабаваць высвечваць. Адзінае, я толькі дасюль не разумею, дзе ЦС-ка. Вось мяне гэта турбуе.
Я яго прабіваю ці не? Раз. Два. Прабіў. А вось і ЦСКА, паглядзіце на гэтае. Ой, не выйшло нешта, правда? Перахітрыў. Лінкс у нас засмуціўся нешта. Зусім стало смутно хлопцу. Так, зводзімся, пакуль ён тут едзе. Раз. Два. Ну не, ну один строг это такое. Так, ну что? Что мы маем? По факце нічога. По факце нічога, бо мы засталіся ў траіх. Так, трэба будзе перайсці, калі ўдасца яшчэ на голду. І што? Не, ну як так? Весь этот час ён мяне свяціў. Сомо едем. На Сомо табе на. Не трапіў і не трапіў. О, реалізацыя якая. Ну что? Давайте, хлопцы, все за мною. Нешта мне нагадвае, гэта такі самы бой падобны быў. Не так давно. Ну як так? Хто гэта у нас такі вачасты? Все бачыце, все заўважае. Слухайте, нават голдой не пробиваю. Та иди ты ў сраку, гульня, ну насамрэч. Гэта ўжо ніякія вароты не лезе. 2 барабаны, 0 шкоды. Досягнение для ELC Костолом. За колькость сбитых гусениц. Придумались. Ой, так. Так. Гора? Нема нічого больше тут. Так. 9-6 яшчэ. О, вось гэта кепска, калі што. Не трапіў, так? Бывае. Что? Ну, пиксель, дык у пиксель. Что тут зробишь? Поедем на воду направо.
Ой. Так, тим часом ніхто святить не збирається, мені подається, правда? Згуміло амаль што ўсё хп. Так, лепей перенабіцца. Так, нешта там Паттон не вывозіць яго батчат. Забівае наўпрост, бля, 16 секундаў яшчэ. О, іх тут да халеры, слухайце. Трэба адсюль знікаць, бо у нас тут недастаткова. Нас тут недастаткова. О, з'явіўся. Ты адкуль? А? Ты не спазніўся? Так, Type 63, ён будзе... Ось толькі табе мне тут не хапала, вы ведаеш? Чарговага ёлупа, які будзе перашкаджаць выехаць адсюль. Раз. Два. Три. 4. Ой, чалавек. Дзіўная ты істота. Так, 50-120. Так, зараз можна будзе ось так зрабіць і выехаць. Там Су-130, магчыма, мне толькі праб'е, але я свой барабан рэалізую. А, не, чакай. Там наш футюр маецца. Не, мне не падабаецца гэта. Я лепей паеду ўсё ж такі на баску, стану разам з Вафентрайером. Бо мне падаецца, вось тут хлопцы зараз ужо будуць глядзець. Адсюль. Вай, у нас і цяжкі фланг. Пакутуе. Гэта мы ўчасна прыехалі. Гэта добра. А ты што тут адзін? Каб выйсці да наваляць гэтым. Фош. Спадзяюся, ён набіты. Опс, хто гэта? Шар-футюр. Так, ці я заўважу яго? Ёсць, зараз, чакай. Ой, ну куды ж ты? Собака такая. Зараз. У нас цяжкі фланг цяжкіх танкаў, ён ужо ўсё. Там 2 танкі толькі засталіся. Су-101. Ой, бля. Ні Лорейн, ні інший хто не едуць на іх.
Мы так не переможем. Мы так не переможем. Что, не атрымалася, блях, так? О, бачите? Не, в пизду. Коли такое уже деется, то ніяк. Коли просто от твар у твари, оно ляціць або куди. То ти хочеш, це ти не хочеш, але перемогу тобі не віддадуть. Так, а тут магчыма нармалёва свяціць, калі ўдасца ўсё. Елышка. Елышка без досвіду. Калі што. Давайте, хлопцы, буду вам вось тут вось перакатачкі гэта ўсе паказваць. Галоўнае, каб мяне ніхто не закантрыў з супраціўніку. І мы нармалёва так пракаціліся. Я спадзяюся, іх елка, яна паедзе на гару. Звычайна так і робяць. Так. Вось так, акуратненько. Потом по крайчику озера. За каменчик. Так, дорожую елку я не бачу, коли что. Сподіваюся, ніхто не бачить мене. И супротивники сюда не едете, что? Не верю. Ага, ось він перший. Ось він перший. Так. Хлопцы, давайте, протискайте. Все отрымается. Вы только протиснете, я одразу вперед подъеду. Не, настали. И гэта кепска. Чаго яна баяцца, не разумею. Не едуць. Яны не едуць, яны стаяць. Хлопцы, ну праедзьцеся. Елка там, бачите, вон там, по центру. Добре. Один осмелел. Так. Ой. На тебе, на. Ось так. Няўжо 3 ёлопа просто стояли. Два. 4. Ну, бывает, не трапляется, но... Ой, что такое? А что здарилось? Ой, дякую, что альфа не пролетела мне. Ну, докладно, по мне, а не у меня. Ты заенчу, ты что робишь? Супокойся. Нельга стрелять малых, разумеешь, ибо яны малые.
Малых трэба берагчы. Бо паглядзіце вось на гэтага асабліва, які стаіць. Не ведае, што яму рабіць. Ой, цяжка. Цяжка. А вы уяўляеце сабе, як гэта жыць дурнем? Вось гуляць дурнем гэта цяжка. А жыць як? Калі альфа пройдзе, то я яго заберу за адзін шот. Ну, я трапіў, але як гэта звычайна і бывае. Гэта нішто не дало. Так, тым часам, там нашыя хлопцы павінны спраўляцца. Хаця у дурных то заўсёды знойдзецца прычына, чаму не. То вось так. Ну, конечно. Сука, дапамажы, не? Ёлуп нейкі, бляха, стаіць, пазірае толькі. Ой, блядь, якія кончаныя. Дзякуй Богу. І падох. Уф-уф-уф-уф. Ну, бывае такое. Так, што ў такім выпадку? Нам трэба стаяць утрох на захопе. Бо нас разабралі. Базу нашу зараз ядуць. Не забіў. Арту не дабраў. Класныя хлопцы, бачыце, Кобра ўсё ззаду дык ззаду. Можа, ён заднепрывадны? Ой. А гэтую лодку нельга было знішчаць. Так, слухайце, мне вельмі падабаецца Бурасік. Ён двушотны для мяне. Заляці, блядь, ну што гэта такое? Першы снарад, ён, канешне, паляцеў выдатнейшым чынам. Ну. Не, гэта бесперспектыўняк. З такімі паплечнікамі нічога не зрабіць. І просім прыгатам 302. Сама няблага, як у мінулыя разы, калі паплечнікі не вывозілі. Што, яшчэ няма? Да блін. А, ну перамогаў няма, слухайце, 3 пункты засталося толькі. Оу. Скончыліся рэзервы. Трэба падрубіць.
Так. Тут можна як нармалёва згуляць, так і не згуляць увогуле. Давайте по дефолту, по бяспечнай пазіцыі пагуляем. Станем у хнузе тут. Калі хтосьці з ЛТ будзе ў іх ехаць, то мы засвецім яго. А калі не, то паедзем хіба што па цэнтру. Будзе бачна, ці варта будзе. Бо там па цэнтру магчыма і супраціўнікі займаць, правда, і там няма чаго нам рабіць у такім выпадку. А потым мы зменім фланг, калі што. Вось тут хмызы маюцца. Мы ў іх павінны бяспечна даязджаць. Адзінае толькі, канешне, на ЛТ тут гуляць з левага флангу даволі цяжка. Ага, вось ён. Адзін ёсць. Ой, як добра, слухайце, мы ажно дзве перахапілі ЛТ ў іх. Трэця вон там. Ага. Ну, все павінна атрымацца, но мне падаецца. Адзінае толькі не трапілі. Ну, добра. Ці ў цэнтр? Не, ў цэнтр нельга. Слухайце, і на той фланг таксама нельга, таму што... А наши не паехалі. Нашыя сталі на адстрэл. І насамрэч у іх даволі кепска атрымалася адстраляць. Доўга яны ЛТ да гэтым дабіралі. А ты што стаіш тут? Чаго чакаеш? Так, у такім выпадку што? Трэба урон накідваць. Нічога не застаецца. Напэўна, я ўжо не насвечыў нармалёваў на гэтай мапе. А вось накідваць яшчэ можна. Конечно, базаха перашкаджае. Я пра гэтую базаху. Калі пытацца будзеце. Які, дзе, аб чым? Давай. Там быў прастрэл. Ага. Цікайце, хлопцы, цікайце. Цікайце. Як я не люблю, калі проста гуслю шкодзіць і больш нічога. Ну ты ж адзін, куды ты едзеш? Стой! Чакай на астатніх. Так і ёсць. Больш не бачу. О, глядзі. Каго заўважыў, а? Якая рыба? Стой, хлопче. Бля, ну як так? Ляціць. Абы куды ляціць. Адзінае толькі не туды, куды трэба. Так. Мне чамусь падумалася, што можна ехаць за батшатам, бо ён шотны. Але потым заўважыў, што там жа ж шапатак. І ён 700 хп мае. І гэтага мне недастаткова. Таму шот гэтаму 2. Гэта 200-400 на шапатака. Так. Прыйдзецца тут трошки пастаяць. А было б няблага забраць батшата, забраць потым шапатака і потым дадаць до 34-3 трошки клопату. Пашанцавала, але было варта рызыкаваць. О, Т-32 заехаў, тады добра. Вельмі добра. Паехалі. Калі што, проста будзем адцягваць увагу ад Т-32. А ён будзе танкаваць ды наносіць шкоду.
Мне единое только не подобается, ведаеце, что у нас застаўся шотны 703. О, нават засвеціўся. О, перапушылі хлопцы. Ух, у меня грандиозный план есть, як добраться до 130. И уже не трэба яго ажыццяўляць, бо наши ўсё зрабілі за мяне. Ну, таким выпадку поехали. Что у вас тут засталося? Толькі гэтыя хлопцы. Так, ВЗ бачу. Чакай. Трэба хоць яму нанесці што-небудзь. Стой, не шавяліся. На табе разок і давай другі. Давай другі, кажу. Собака пакуль зводзіўся. Пакуль зводзіўся, ўжо ўсё даелі. Ай. Ну, няма чаго казаць. Перамога дык перамога. Я, падаецца, ўсё зрабіў правільна. Асабліва на пачатку, калі перахапіў 2 ЛТ. Ну што? Плюс 25, так? Для LC. Так і ёсць. Плюс 25. Добра. Не хачу вось на гэтай пачвары гуляць. Не хачу. Дай-ка мне 103-го знайсці трэба. Ён, канешне, не мара ўсяго жыцця, але лепш. Дзе ты? Т-103, дзе ты ёсць? 8. Ну, давайте ліміта дасягаць вось на гэтым танку зараз. Паціху, патроху, пакрыху, панемногу. Так, 8. Вельмі добра, мне падабаецца. Мне падабаецца сустрэчны бой. Так. Чамусьці Ахілес паляцеў туды. ЛТ нема... Ой, колькі у нас ПТ у складах, паглядзіце. 6, 7. 7 ПТ, 1 СТ і да халеры ЦТ. Где ты? О. 490. О, батюшки мои родные. Что это такое-то? О. Треба отсюда зникнуть. Так, Йох. На Йоха мне все ж таки голду зарадзіць, але я не поехал на самый верх. Разумеете? Ён не зрабіў гэтую помылку. Хто тут у нас? Ару. Ну, Ару нам не перашкода. На всялякі выпадак удакладняю для цябе Ару. А вось Крайслер, так. Крайслер можа быць. Так, таму мы зараз яшчэ стрэлім ББ. У Арла, конечно ж, паспрабуем, бо Крайслер яго не спрабуе.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тримай його, давай. На. Все, пішов гулять. І везе. Что такое? Нечакано, правда? Так, Крайстер, мне подається, усё кинув, з'їхав отсюда. Ось тут небезпечно виїжджати, бо... Ось гэта атрымліваецца. Бачыце, з базы яны атакуюць мяне. Таму што мы зробім? Як пантэра яна ўнізе, а мы поедем вось сюды. Там, выходзіць, ужо няма сэнсу, бо нас сустрэнуць ПТ усе, якія маюцца ў іх у камандзе. Не трэба было б лепей, каб нехта дапамог. Чуеш? Дапаможаш, не? Ты погляди на его, а? Что? Я у дзюбу яго не пробиваю, як гэта? Да иди ты в сраку, блядь, рикошет, ну. Гэта здзек. Гэта фактычна здзек. Даўно кансервы не гуляў. Ты сам маеш на ўвазе? Неспадзянка. Не, ўсё. Чалавек апусціў рукі. Уже не хацеў гуляць. Так ты ж пісаў недавно, мне падаецца, што ты гуляў. Нешта ты цяміш. Мне падаецца, ты пісаў там ці на апошнім тыдні, ці на мінулым тыдні. Сэнсе злы. Что я уже такого сказал, неправда? Нормалёвый дед. Ёсць сэнс выставляцца так, ці нехто будзе сустракаць. Нешта ты ўсё блытаеш, я не гуляў у Тункісу даўно ўжо. Ну добра, няхай. Магчыма, я табе не так зразумеў, бо мне падалося, ты пісаў там на пачатку гэтага тыдня, на пачатку, бляха, ці на мінулым тыдні, што ты там нешта згуляў, у цябе нешта там так нармалёва атрымаць пасрацы атрымалася. Ой, адляцеў як. Раней так, але згодці больш не маю на кампе на... Ну ўсё. То бок ты такім чынам дзяліўся сваім досведам з мінулых часоў, так бы мовіць, а я чамусьці падумаў, што ты гэта зрабіў не так даўно. Так. Якісьці там кракадыл. Што за танк? Калі не памыляюся, гэта Чэрчыль нейкі. Так, ён вялікі, павінен стаяць недзе. Недзе вось тут. Давай. Нешта сёння ў нас горача. Незразумела чаму. Так, ну на гэтым танку, конечно, тут далёка не ад'едзеш.
Поехали, паспрабуем хоць што-небудзь зрабіць з гэтай пазіцыі. Вось Аня, калі што, прыходзіць сюды, каб паслухаць прыемны голас, ды чацік пачытаць, то бок слухаць ёсць што, а чытаць няма чаго. Так што пішыце. На сёння бачыш і гэтых пастаяльцаў няма, то бок вожык зайшоў, і ўсё, ні Яна няма, ні Сашы, ні ВРВ. Усе па справах сваіх пазбеглі. Бурасик стаў на засвет і... Ой, зараз галоўна не атрымаць. Ну што, мы гатовыя. Давай, не, Лансена мы не прастрэлім. Давай, ПТшка, засвечвайся нейкая. Ой, ну як кепска полетела-то, а? А Паттон не высоўваецца, ён ведае, што я яго чакаю з падарункамі. Нормалёва. Ну што, атакуюць? Ліс цягнецца. Ух, як яму пашанцавала, што не паляцела так, як трэба, куды цэліў. 3, 2. А вось зараз трапіў нарэшце. Паляцела. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Добра. А ты, хлопча, тут стаіш, правда? Не, ён па-за гарою стаіць. Пераключаемся на правы фланг. Так, святло будзе хто-небудзь уключаць ці не? Паттон, пражэты, у вас жа ёсць агляд. Ну, зрабіце што-небудзь. Так, добра. Наши порвали ўсё ж таки правый фланг. По гэтай мапе левый, калі што. Так. Я тут не прокину. Не падабаецца, як наши паттоны пражэты свецяць.
Здрада, не перемога. Що ти маєш на увазі? О, з'явилися. 45.02 можна і голдою забирати. Я пропошнил. А, мне до ваших танков дела нема, хай дарують мне аматора танков. Не даруем мы тебе. О, яка альфа малая. 380. Не даруем. Ты у чорному списі вже. А ось і ВК. І знову 480, да? Что такое здарилося з танком? Чому альфа така малая? Все, поехали. Пакуем. Уру. Як там було? Часи Другої світової. О, ніхто засвятив. Так, але что, Су-130 меня прикрыет, так что можно ехать. Оп-оп. На тебе. Вякаешь тут незразумелое нечто. О. Я твоя фанатка, а не танков. Все равно в черном списе. Уже все. Уже не отбрешешься. У чорний спіс можна тільки потрапити, а не як-небудь з його виключеним. Ей, ладно, покуль чекаємо, поїдемо на гэтай недарэчнасці. По таким би чому? Яким таким? Що тобі не подобається уже? Сходи, сходи. Так, ой, боже ж мой, повсюль треба ехать, не поедем у центр. Може, нешта і атрымаецца там зрабіць. Ну, кличешься жонку. Будете разом разбирать. Не, она за кроссовками поехала, як заўсёды нічога не выбер. Бля, як гэта мне знаёма. Як гэта мне знаёма. Як іх удаецца слухаць столькі часу губляць на гэтыя справы, я не разумею. Вось ты ж ідзеш, у цябе ёсць мэта, у цябе ёсць сродкі. Ну неяк, ну ты ж павінен усё гэта акумуляваць у вынік нейкі. Не. Ой-ой-ой. Ай. І не ўсё роўна не атрымоўваецца. Ну так, давай шчыра казаць, не заўсёды. Далёка не заўсёды атрымоўваецца. Ды капец. Ты не разумееш. Да ўсё я разумею. Ну як это не разумею? Ну у мяне чамусьці атрымоўваецца, вось калі мне патрэбныя шорты былі.
Я ўзяў грошы на гэтыя шорты. У мяне быў бюджэт. Зразумела, што гэты бюджэт, ну, па-першае, нельга было О, ты глядзі, хто там. Перакрочваць, па-першае... Вот так вот. О! Цішы, цішы, цішы. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Люди добрые забивают. Паскуды супротивниковые. Вось, давяртаючыся да гэтай тэмы. Ну, у тебя ўсё ёсць. Рукі ёсць, галава ёсць. Прабач, у маім выпадку срака ёсць, на якой гэтыя шорты буду мераць. Прыйшоў, паглядзеў, выбраў, знайшоў тое, што хацеў нават. Гэта проста 10 з 10, нават 100 з 100. Паглядзеў на цану, маё, не маё, усё, купіў. Як так, што ты ідзеш за чымсьці, ведаеш, куды ідзеш, з чым ідзеш, але ні халера не купляеш. А калі не знайшоў, што падабаецца, кампраміс. Ну, то бок, калі ўжо няма чаго чакаць, то бок, не ведаю, там, на вуліцы 30+, так? А табе шорты патрэбныя. То ў такім выпадку ідзеш у наступную краму, ці там, я не ведаю, чакаеш яшчэ тыдзень, калі не 30+. А калі 30+, проста, ну, кампраміс. Выбіраеш абсалютна нармалёвую, не ведаю, расфарбоўку, тую шэрую, цёмную, калі табе... Калі ты любіш, не ведаю, казяўкі з носа аб шорты выціраць, то бяры нешта цёмна-зялёнае. Ну, то бок універсальнае нешта. Так. А табе важна, якія шорты, а мне важна, якія красовкі такія не прадаюць. У наступнай краме таксама няма. Мне з жонка цяжка хадзіць у краму, мы яшчэ підожыць 5 хвілін ейны. Божик, ты занадта падобны на мяне. Як для чалавека, якога нават я ў вочы не бачыў, ты сапраўды апошнім часам, апошні год, у такіх выпадках я сапраўды ніколі не хожу з жонкаю ў краму. Я пушчаю яе адную туды. Бяры ўсе грошы, бяры картку, бяры ўсё, але толькі мяне не чапай. Хадзі сама выбірай. Так, нешта я паехаў сюды ў гэтую пазіцыю і мы супраць 9 гуляем. Гэта кепска. Я тут нічога ім не прадстаўлю. Ну, так і ёсць. Яны проста нават не адчуваюць мяне тут. Я за прадуктам і з дзедам не хожу ў крам. Таму і не ходзіш так. Не, ты таксама абагульваеш, няправда, ходзіш. Выбіраеш, але далёка не заўсёды. Я за прадуктамі хадзіў у гандлёвы цэнтр у агромністую краму, раней марнаваў там хвілін 7, з которых 4 на касе стаяў. Са мной таксама цяжка хадзіць. Жонка пакутуе. А я не ведаю, можа і са мной таксама, можа і на зараз скажа аб гэтым. Але сапраўды, мы калі пераехалі, то можа з месяца 2 ездзілі па гэтых гандлёвых цэнтрах вялікіх. Куды ты? Вось, тыпу лічылі, што там таннейшае нешта, так, ці знаходзіцца тое, чаго няма ў крамах звычайных і гэтак далей. А па факце, насамрэч, мы толькі час гублялі.
час гублялі, не толькі час, але яшчэ потым, калі падлічвалі, так бы мовіць, харчовы кош, вось гэты, так, які ты набыў, то атрымоўвалася, што ўсё ж такі ў нейкай там прыдамовай бедронцы, ці у нас тут таксама ёсць жабка, левіатан і ПСС, то ўсё ж такі, калі тут купляюць гэтыя самыя рэчы, яны могуць нават і таннейшыя быць. Таму перасталі, толькі ў выключных выпадках едзем у гандлёвы цэнтр вялікі. Калі мы ведаем, што гэтага няма, нігдзе абсалютна, толькі там. Вось в такім выпадку за гэтым там мы і едзем. Я не пакутую з дзедам хадзіць, гэта ён пакутуе. Бо дзед усё купляе на Алегра. Так, восьмёркі. Хачу сюды. Хачу на правы бок. Калі што жартую, я не ўсё купляю на Алегра. Мужик шчаслівы настолькі, наколькі няшчасная ягоная жонка. Я такога не чуў яшчэ. Мне чамусьці падавалася раней, што гэта працуе толькі ў адваротны бок. То бок жонка адчувае сябе найбольш шчаслівай тады, калі мужик ейны пакутуе больш. Ну і лінейная такая залежнасць. Больш пакутаў, больш задавальнення. Во-во-во-во-во-во, чакай. Зводзімся. Дзе ты там? Дзе ты ёсць? Ой-ой-ой-ой, як кепска. Ой-ой-ой, як кепска. Збійце яго. Ой, няправда. Це няправда. Це правда. То так і працуе, так і жывем. Магчыма, там справа ў перакладзе. Вырас учора ў серыяле, пачуў бацькі шчаслівы настолькі, наколькі няшчасны іх дзіцёнак. Ну гэта выглядае зусім кепска, мне падаецца. Бо для мяне шчасце маіх дзяцей гэта галоўнае. Як не круці. А куды ён трапіў яму? І мне... Ой, ёб твою маць. І мне было вельмі непрыемна, калі мае дзеці пакутвалі. Ну ўсё, вось і што тут рабіць, вось. Адзін. Мінус. Та паскуда яна тут стаіць, разумееце? Яна вось тут вот стаіць, вось гэтая ELC. Яе трэба неяк нашупаць тут, намацаць. Да што такое? Як ён гэта робіць? Гэта ўжо другі раз. Ну ўсё. Я гэтае самае. Мае паўнамоцтва ўсё. Буду тут стаяць у куточку. Вось так патроху буду кідаць. О, глядзіш ты. А я што, больш не свячуся, ці я зараз ужо пастаянна свячуся? Хто падкажа? Хто ведае адказ? Ну, все роўна гэта было гаўно, ідэя.
блайндами вылічваць, дзе ён там, як ён там. Я шотны. Скоро трэба табе ехаць. Тут без сумневу. Ага. Ну, як скажеш. Ну-ну. Уже отступил, бачиш, уже у ангарі. Яшчэ файнае, калі б мне хацелася так, як мне не хочацца, я б горы перегарнуў. Калі б мне хацелася так, як мне не хочацца, я б горы перегарнуў. Ну, гэта такі сарказм, самасарказм такі. Типу, я горы не перегортваю толькі з-за таго, што я гэтага не хачу, атрымліваецца. О, усё, Вожык знайшоў з Ані паразуменне. Шчаслівыя дзеці раўно шчаслівыя бацькі, няшчасная жонка раўно няшчасны муж і наадварот. Так, не, кшталту мне дуже не хочеться, і коли б не так дуже хотілося, не хочеться. Тут, пробач, заглядівся у чат. Штура, Раміль. Трошки так. Складано, але уже середа. О, что будет у пятницу? Ну что, трохи покидаем по балкону супротивников. Эх, рельеф. Так, у нас 2 СТ поехали, молодцы, молодцы, молодцы. Скала, скала, помры. Ой-ой-ой, полетел это як. О, які медленні. Так, яшчэ ў іх не ўсе засвяціліся, але мне падаецца, можна ціснуць тут. О! Глядзі, каго знайшоў. Ну и что себе? Ты что тут робишь?
Шарлеман. Шарлеман, амаль што жывы. Больш за палову мае хп. Ой-ой-ой-ой. Зараз ён з'ездзі гэтага штурміля. Нават халкат яго дабраў гэтага Эміля. Не паляцела, не паляцела. Ты нешта паблытаў, Елсі. Паглядзіць на гэтую ПТ. Бо у іх ЛТ, конечно, адгуляла на 10 з 10. Так. Тут няма нам з нашай хуткасцю ідці павароту ці езды. Кудысьці ехаць. А што ты робіш, не рабі гэтага, фу. Да. А я занадта высокі аказаўся для гэтай пазіцыі. Так. Із 6 я супроти його ніщо. Ну трошки не поспів.
О. Нормалёво. А где он там? Там гвардеец был, коли что. Давай уже, ну. 2 секунды, боже ж мой. Який довгий ремонт. Ох, было б неблаго, каб і на перакат засвяцілі. О, не трэба. Дякую. Здагадаўся, што гэтае дрэва валіць не трэба. Калі хто не ведае чаму, да проста таму, што если заедзе ЛТ на нашу базу, на базе і так ёсць пара месц, дзе можна захавацца. І калі паваленае дрэва зроблена намі, то гэта ўжо 3е месца. А гэта азначае, што блайндамі трэба будзе і туды страляць, а так прыйдзецца толькі 2 разы чекаць. Ну, маецца на увазе, што ў 2 месцы. Таму дрэва гэтае на базе валіць нельга. А вось калі яно паваленае, нехта ў захопе стаіць, гэта азначае, што там нехта стаіць. Логіка. Ну што? Хто свяціць не паехаў, ЛТ ёсць, але наша ЛТ чамусьці паехала ў кут. Хіба што я не ведаю, што туды на ЛТ нельга ездзіць. Ну, у такім выпадку што? Т-55. А, не кепска, слухайце. Наши нормалёво так город подціснули. Стой, стой. Ай, добре полетел, але я промарудил. О. Где ты там? Покажися. Ёсти прокат. Ой, бля. Ой, бля, вось гэта быў шот. Ну-ка, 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 давай яшчэ назад, давай. Так, так. Нешта мне не падабаецца. Вось тое, што Т-103 сабе так паводзіць, і яе не адкідвае ніхто. Михаил, чаму ты так вырашыў, што Расія топ? Што там у тваёй Расіі такога топавага ёсць?
Карацей прыляцеў, паднасраў ды паляцеў. Не, насамрэч, калі людзі глядзяць мой канал, я спадзяюся, вы не думаеце, што ён мэтанакіравана мае нейкую там палітычную павестку заўсёды ў сваім існаванні толькі з-за кошт таго, што выкарыстаныя на прэв'ю нацыянальныя сімвалы Беларусі ці Украіны. Ну, я насамрэч іх змяшчаю там толькі для таго, каб тыя ж самыя расейцы не лічылі, што яны падпарадкавалі сабе ўвесь свет. Што стрым вядзецца не на расейскай, а на беларускай мове. Та ёб твою мать, ну ляціш ты хоць як-небудзь, ну, о, дзякуй Богу. Няхай сабе і альфа не прайшла, але ўсё роўна. Вось. Я ж не раблю нейкія дэбаты тут палітычныя і так далей. Калі у вас маецца пытанне, то, конечно, задавайце. Але калі вам просто хочацца пагадзіць, як Михаілу, напісаўшы тое, што я не ухваляю, ну, прабачце, конечно. Вы паступаеце як свіня, прыйшоўшы да кагосьці ў госці і чамусьці лічыце, што маеце права вось такім чынам выказваць свае думкі. Нармалёва тут не надавалі, слухайце. Ось. Зараз тут, магчыма, паглядзім. Так, тут перамога, дакладна перамога. Прывітанне ўсім, хто глядзіць сённяшні мой стрым, прывітанне, дзякую вам вялікі, што далучаецеся. За падабаечкі ўсё ўхваляю, падпіскі таксама. Усё прыдасца. Самі разумееце, я спадзяюся аб гэтым. Эх, арту не знайшлі, ну нічога. Ой, добра. Дзякуй, Михаил, што прыбраў гэты камент. Ён абсалютна недарэчны тут быў. Дзякуй. Так, мне падаецца, гэта апошні бой. Так, ужо 5 хвілін тут рэзервы акурат такі будуць дзейнічаць. І ў нас амаль што першая гадзіна дня, таму давайте адзін, максімум 2 боі. 2 баі, прабачце. І будзем на гэтым скончваць. Ой, а чаму мне налево паставілі? А я б хацеў направа, там пазіцыя маецца. Так, прыйдзецца праз усю каманду ехаць. Спишь? Спить? Так, борщ
едзе таксама сюды, шапатак едзе таксама сюды. Ну, так сабе, ведаеце. Чамусьці Лінкс у цэнтр паехаў. Оу, вось гэта вось навіна. О, шапатак, у тебя ж вежа ёсць. Чаму ты перашкаджаеш астатнім тут? Ну, давайте. Кто тут? Покажися. На 3, 2, 1. А, стой на гузельце. З'ехав? Ну, з'ехав. Гляди ты, хто тут у нас? Пакуль што не падстаўляецца. Там елкай маецца яшчэ, але Лінкс павінен дабіраць гэтую елку. Але што? О, не. Так ён, канешне, я ніколі не дабіраю. Там яшчэ недзе шапатак. Кары. Я уже не памятаю, Карых это же японец, правда? Ён ідзе атрымліваецца. О! Нехта пхаем? Не пхаем. Нет, ТС5 все ж таки пхаем. Так, перейдем на голду. Бо ТС5 все ж таки гэта ТС5. Так, о. Постой трошки, постой. Головне трапить. Трохи вышей полетело. Что ты съехал, правда? Ой. Эй, хлопцы, а что вы так отлетаете? Нема траплянняў, не ляціць. Ні сёе, ні тое. Та ёб твою мать, ну як гэта?
desse jeito, é desse jeito. Só leva chifre quem não faz amor direito. É desse jeito, é desse jeito. Só leva chifre quem não faz amor direito. Só leva chifre quem não faz amor direito. E mais um. О, трапив. Шапатак малайчина. Добре зробив. Como ficar rico se nós tem pensão demais? Eu vou lá no salmo, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Seu ano. E como ficar rico se nós... Ой-ой-ой, піксель. Трапив. Так, тут нам можна протискати. Яни кинули центр, Шапатаку пробудувавши. Слепі през його на фланг оці. Раз. Оу, Шапатак. Угу. Халера. Шапатак помилився. Так. Борща так само добрали. Бляха-муха. Мне треба їхати на базу. Треба віддавати уже в этот фланг. І тримати оборону тут. Бо я калі што шотны. А гэтыя два хлопцы яшчэ фуловыя. На жаль, вось гэты ён ніяк увогуле не гуляе. Просто стаіць у пазіцыі, больш нічога. І больш нічога. Так, борщ павінен ужо быць зведзены сюды, але мы паспрабуем. Бля. Ну что, будем сустракаць тут. Пять, 4, 3, 2. Конечно, лепей было б добрать Бурасика, але... Один хер. Мне падаецца, ВЗХ была АФК увогуле. Так, ну что, мне падаецца все ж таки резервы скончыліся і насамрэч працягваць ужо няма ніякага імпэту, правильно? Правильно. Няхай сабе і паражэнне, але ўсё ж таки на гэтым мы скончым. Як заўсёды напрыканцы, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы на гэтым скончым, сустрэнемся заўтра ў Евротрак сімулятары. Як заўсёды мы пагуляем там каля 2-2,5 гадзінаў. Вось, трошачкі пакатаемся карацей, паразмаўляем, я спадзяюся, пачнем каля 11 гадзіны па Польшчы, калі судзіць. За вашыя падабайкі вам вялікі дзякуй, за падпіскі таксама абняў, прыпадняў, на месца паставіў. І да сустрэчы. Пакуль.